Каштоўную археалагічную знаходку зрабілі ў Бялынінскім раёне вучні Свяціловіцкай школы. Разам з настаўнікам гісторыі Анатолем Марозавым у часе вандроўкі яны адшукалі старажытныя камяні, на якіх выдрапаваны крыжы. Краязнавец лічыць, што гэта адны з самых першых хрысціянскіх могілак на тэрыторыі Бялыніччыны. Цяпер у школе заклапочаны, як захаваць камяні і даследаваць іх. Наш рэпартаж з месца знаходкі ў вёсцы Масцішча. Мы хочам вам паказаць камні, каторыя нашлі ў дзеревні Масцішча, і яны адносяцца к 12 веку. Разам са школьнікамі з аграгарадка Свяціловіча мы паўтараем шлях іх апошняй велавандроўкі. Школьны гурток, гісторыкі і краязнаўцы даследуе наваколле ў пошуках археалагічных помнікаў. Ребята у нас очень интересные, интересуются живой историей родного края. И мы весь сентябрь занимались тем, что мы изучали памятники археологии на территории нашего края. У вёсцы Масцішча неподалёк ад рэчкі Вабіч школьнікі разам з настаўнікамі знайшлі курганны магільнік. І нават не крануты, яшчэ нікім не апісаны. Але далей на пагорку мноства шэрых камянёў розных памераў, паруслых мохам. Давайте посмотрим, что на этих камнях удивительные кресты изображены. И они начинаются с того, что в самой верхней части показан небесный купол. Нічого падобнага ў нашым раёне, ну, пока мы не видели. Настаўнік лічыць, што гэтыя праваслаўныя крыжы – адметнасць ранніх хрысціянскіх могілак. Вот он, видите, крест, перекрестие и изображение небесного купола. Вот оно, видите, такой полусферы. Школьнікі паспрабавалі палічыць, колькі ж увогуле камянёў на гэтым узгорку. Раз, два, три. І аказалася, што іх як мінімум 45. Дзеці працягваюць іх вывучаць, спрабуюць з дапамогай рук і галінак знайсці новыя надпісы, але практычна на ўсіх камянях толькі васьміканечныя крыжы. Чаму гэта цябе інтарэсна? Потому что, может, я найду какие-нибудь іерогліфы, што, ну, знаць, што нашы предкі делалі. Ведаць, як жылі іх продкі, самая галоўная мэта юных краязнаўцаў. Мои предки, я думаю, что они были хорошие, они много работали. И я тоже учусь теперь и буду тоже работать. Школьники со Свяціловіцкай школы збираются у новой вандровки и хочуть новых знаходок. Правда, они так само сподяются, что камянями затекавятся серьезные доследчики. И разом с тем, что старожитные могилки у Масцішчах застанутся у парадку на этом пригожем погорку. Илона Иванова, Александр Тарасов, Новини регион.